Добрый день! Ад усёй душы вітаем і дарослых, і дзяцей. Вас наведаць запрашаем гістарычны наш музей, які быў створаны ў 1993 годзе. Налічвае ён 186 экспанатаў, якія сабраны навучэнцамі, настаўнікамі і законнымі прадстаўнікамі. Старонка родная, сінявокая Беларусь. Каб добра ведаць яе цяпер, трэба зазірнуць у яе гістарычнае мінулае, вывучаць яе культуру і побыт, уявіць, як жылі нашы продкі. Зараз я раскажу вам пра 3 асноўныя прычыны, чаму трэба абавязкова наведаць наш гістарычны музей «Беларуская хата». Па-першае, вялікі выбар тэматычных праграм беларускіх народных святаў, ад каляд да пакроваў. Вы станеце удзельнікамі народных беларускіх свят. Каляды, лукані вясны, масленіца, Вялікдзень, купалі. У праграме традыцыйныя абрады і святы, прыняць удзел у якіх можа кожны жадаючы. Развучым беларускі народны танец пад іспань. Па-другое, прымяненне тэарэтычных ведаў на практыцы. Запавет нашых продкаў. Вы навучыцеся прасаваць качалкамі бялізну і вопратку, таўчы ў ступе прыправу для першых і другіх страў, у падарунак для сябе, карыстацца асноўным абуткам нашых продкаў – лапцямі. Па-трэцяе, цікавыя варыянты гульнёвых праграм. Карагод праз увесь год. Вы зможаце прыняць удзел у народных забавах, стаць удзельнікамі народных беларускіх гульняў, атрымаць прызы ад арганізатараў. Наш музей – гэта не толькі гістарычныя факты і экспанаты, а яшчэ і месца, дзе можна правесці час са сваёй сям'ёй або сябрамі. Стане найвялікшым скарбам усё тое, што раскажам і пакажам. Вас чакаем апаўдзень кожны 6-й школьны дзень з 12 да 14 гадзін. Наш адрес – аграгарадок Новапалецкі, вуліца Кальцавая, 13. Дзяржаўная установа адукацыі Новапалецкая сярэдняя школа Салігорскага района. Гістарычны музей «Беларуская хата». Да сустрэчы!